Дзяржаўтаінспекцыя в области подвела вынікі першага абласнога конкурсу СМИ и ДАИ за бяспеку дорожнага руху. На сторонках газет, у телерадиоэфіры перыядычна з'яўляюцца матэрыялы пра рэйды, профілактычныя акцыі, прычыны наступствы дорожна-транспартных здарэнняў, змянення заканадаўства і адміністрацыйную адказнасць за парушэнні правілаў дорожнага руху. Кіраўніцтва абласной дзяржаўтаінспекцыі азначае вялікі ўклад журналістаў у профілактыку дорожна-транспартнага траўматызму і зменшэнне колькасці аварый на дорогах в области ў 2017 годзе. Без этой работы, без этой информации, которую вы доводите до населения, мы, наверное, не могли добиться в 2017 году таких результатов. Снижение аварийности на дорогах, снижение количества погибших, раненых. Поэтому такую работу мы будем продолжать. Ну и, конечно, хотелось бы отметить лучших. В основном мы освещаем рейдовые мероприятия, также очень много материалов посвящаем профилактике ДТП, в том числе с участием несовершеннолетних, пеших участников дорожного движения. Это очень важно, считаем, чтобы в газете выходили такие материалы, поскольку они служат уроком для наших жителей, жителей Витебского района в частности, чтобы они задумывались о цене собственной безопасности, ценили жизнь и здоровье. Прадстаўнікоў СМИ узнагародзілі ў 9 номінацыях. За лепшы тэлесюжэт адзначаны рэдактар тэлерадыёкампаніі «Витебск» Вольга Шмаргун. За лепшую радыёперадачу галоўны рэдактар радыё «Витебск» Марыя Вайцяхоўская. Усе журналісты, якія плённа супрацоўнічаюць з дзяржаўтаінспекцыяй, атрымалі падзякі ад абласнога ўпраўлення ўнутраных спраў.